Адукацыйная праграма «Ліцэй». Добрый день, шановное господарство. Добрый день, шановные радыёслухачы і ліцэісты. Сёння мы з вами працягваем разглядаць пытанні, звязаныя з існаваннем і гісторыяй беларускай традыцыйнай культуры. На мінулай сустрэчы мы распачалі разглядаць структуру беларускага народнага календара у яе гістарычным разрэзе. І меркавалася, што сёння мы працягнем гэтую гаворку і будзем маляваць другое кола свята, якое напластоўвалася на больш раннюю структуру. Аднак у апошнія дні мне падумалася, што мы можам пакуль што адкласці гэта пытанне надалей, таму што у нас яшчэ будзе 1 чацвер да Новага года і да Раства, і там можна будзе пагаварыць. А цяпер мне б хацелася закрануць зусім іншую праблему, зусім іншы аспект нашай культуры і расказаць пра тое дзіва, з якім я меў шчасце судакрануцца літаральна ў гэтыя дні на Магілёўшчыне. Тое, што звязана з фантастычна цікавым, фенаменальнай з'явай, унікальнай з'явай абрадавай духоўнай практыкі беларусаў, якая называецца па-рознаму, але мне больш за ўсё падабаецца назва гуляння ў свячу. Пакручастыя дарогі Беларусі, пакручасты лёс беларускага народа і не менш пакручасты лёс кожнага чалавека, які жыве на гэтай зямлі. У аснове ментальнасці беларусаў ляжыць прынцып узаемадапамогі, талочнасці, саборнасці, калектывізму, всялякую работу, всялякую працу выконваць гуртам. І не толькі працу. Ну, але раз сказана праца, то давайте узгадаем некаторыя варыянты. От на парозе стаіць зіма, і трэба займацца нарыхтоўкай дроў або нарыхтоўкай лесу для будоўлі хату маладому сыну, які толькі што стварыў сваю сям'ю. Зразумела, што вялікая палена адзін з лесу не прыцягнеш. І таму збіраліся гуртам, талакой, больш моцныя мужчыны, бралі з сабой дзеда, які разумеў, якое дрэва трэба рэзаць, таму што то на самай справе цэлая філасофія. Пра гэта вельмі добра ведаюць тыя, хто стварае музычныя інструменты. Калі трэба было жаць жыта, то таксама адна жанчына або нават з некалькімі дочкамі не паспявала гэта зрабіць своечасова, таму зноў запрашаліся суседзі, сваякі, блізкія, і гуртам сёння адну паласу, заўтра другую паласу і так далей. Гной трэба было вывозіць таксама гуртам, потому што трэба была вялікая сіла. Не кажучы ўжо пра святкаванне. Нарадзілася дзіця ў сям'і. Абавязкова ў водведкі прыходзіла вся радзіна. Все суседзі, аднавязкоўцы. Або самыя блізкія сяброўкі той, якая нарадзіла. Вяселле. Ну, тут ужо зразумела, што вся вёска, вся радзіна таксама збіралася на гэтую самую вялікую ўрачыстасць у жыцці чалавека. Тое ж самае было і з памінкамі. Не стала чалавека, хавалі ўсёй радзінай. Адкладвалі абсалютна ўсе справы і збіраліся адведаць памёршага. Всё было талакой, всё было гуртам. Аднак у жыцці чалавека былі такія сітуацыі, калі ён заставаўся сам-насам з сабою. Ну, напрыклад, загінуў на вайне муж, або проста заўчасна памёр, згарэў, што называецца, на вачах, і бедная жанчына заставалася сам-насам. І вот у гэтых нештатных сітуацыях яна не столькі ішла да сваёй радзіны па дапамогу, колькі звярталася да нябёсу. Яна
імкнулася пагаварыць з нябёсамі, з Творцай, з Богом, і толькі абапёршыся на яго плячо, яна верыла, яна спадзявалася ў тое, што на сэрцы, ў душы стане трошкі лягчэй. І вот адсюль на Беларусі нарадзілася багатая, складаная, разнапланавая традыцыя, якая мела таксама розныя назвы. Запавет, завет, ахвярапрынашэнне. Але часцей за ўсё на Беларусі сустракаецца слова аброк. І выраз цікавы. Жанчына кажа, я абракнулася, або мы абракаліся. З гэтай традыцыяй мы сутыкаліся ў розных куточках Беларусі. Напрыклад, прыязджаеш у Лельчыцкі раён, вёска Данілевічы, там стаіць выява каменнай дзяўчыны, да якой прыходзяць у пасхальную ноч і просяць дапамогі жанчыны, якія не могуць нарадзіць. У вёсцы Будзішча Веткаўскага раёна жанчыны прыходзяць абракацца да той мясціны, дзе з зямлі б'е адначасова 11 ключоў, 11 крынічак, 5 вянкоў, як хата збудавана вакол, і тут жа побач стаяць 5 крыжоў, на якіх павязана, я б сказаў бы так, безліч ахвярных рушнікоў. Кожны прыходзіць туды са сваёй бядой, са сваёй праблемай. Што такое аброк? Жанчына прыходзіць да крыжа, або да той самай каменнай дзяўчыны, павязвае фартушок або хусціну, або рушнік, вытканы самаруч, і просіць Бога. Не стала ў мяне мужа, але зрабі так, каб у маёй сям'і не было больш смерці. І калі ў маёй сям'і будзе так, то кожны год у той дзень, у які я абракалася, я буду накрываць святочны стол, багаты святочны стол, збіраць усю радзіну. І мы ўсе разам будзем дзякаваць Господу за тое, пра што я прасіла, і тое, што больш не прыйдзе ў маю сям'ю. Варыянтаў вельмі шмат, форм вельмі шмат. Але тое, з чым я сутыкнуўся ў 2010 годзе у Сціслаўскім раёне ў вёсцы Басценавіч, уражвае больш за ўсё. Пазваніла супрацоўніца раённага аддзела культуры на той час, Надзея Белаглазова. Івана, запрашаем вас у вёску Басценавічы на абрад гуляння ў свечу. Я чалавек, які, мне так здавалася, аб'ездзіў усю Беларусь, прычым не адзін раз уздоўж і ўпоперак, і мне здавалася, што я ведаў все рытуальныя практыкі, якія існавалі і існуюць да гэтага часу на Беларусі. Я схамянуўся і кажу, Надзея, я не ведаю, што это такое. Хоць некалькі слоў. А яна в адказ, не, вы все-таки прыязджайце, а то калі я все раскажу, то вы не поедете. Прыязджайце, і там усё пабачыце. Больш за 300 кіламетраў дарогі ад Мінску маецца на ўвазе. Мы з Аксанай Веніаміннай збіраемся ў далёкі шлях, прыязджаем у Мсціслаў, а затым у вёску Басценавіч. Прыехалі не адны. Прыехалі супрацоўнікі Магілёўскага абласнога цэнтра народнай культуры. Прыехалі два хлопцы, адзін з фотоапаратам, другі аператар Магілёўскага тэлебачання. Сёння працаваць па-іншаму проста нельга, немагчыма. Калі ты едзеш і паглядзець унікальную з'яву, то гэта все трэба адразу фіксаваць на все магчымыя, так сказаць, сродкі
захавання гэтай інфармацыі. Мы все разам гуртам пераступілі парог хаты, дзе павінна была адбывацца эта сакральная падзея. Жанчына-гаспадыня, пазнаёміліся з ёю, Юлія Андрэевна Шумянцова, паглядзела на гасцей і кажа: «А хлопцаў я не допущу до стола, потому что у нас свеча варваровская, жаночая, и это союз закрыты, и хлопцы не могут сядзець за гэтым столом». Ну, зразумела, пачалі прасіцца, аднеквацца, ну, маўляў, не ведалі. 300 кіламетраў праехалі, дарэчы, халадэча было на той час 26 градусаў мароза. Вось. Ну і так і гэтак. Ну а потым мы сказалі: ладно, за стол не пусціце, не трэба, але дазвольце хоць паглядзець сваімі вачамі і запісаць на відэо тое, што будзе тут адбывацца. На гэта дазвол атрымалі. Што пачалося далей? Да гэтага часу, хоць прайшло ўжо 7 гадоў, да гэтага часу узгадваю з нейкім такім хваляваннем у душы і в сэрцы. На той час сітуацыя была наступная. Жанчыны з 8 сем'яў аб'ядналіся вакол гэтай свячы. А цяпер давайте зробім паузу і хочу трошечки расшифровать, что такое свеча. Потому что тут трэба разумець, что за гэтым словом стаіць цэлых два паняцці. З аднаго боку, свеча з вялікай літары ў двухкосці — это абрад, это ритуальная практика, это то, что называется, и на клубе, калі мы подъехали, висела паперша, на якой было написано «Пайшла гуляць у свячу». А з другого боку, свеча — это сапраўды тое, што зроблена з воску, што мае фіціль, што падпальваецца і гарыць, і тое, што вельмі падобна да царкоўнай свячы. Але тое, што мы ўбачылі, уразіла, потому што да таго часу я бачыў на свае вочы звычайныя царкоўныя свечы. Бачыў свечу незвычайную, грамнічную, та, яка раз на год, 15 лютага, прадаецца ў царкве, асвячаецца, прыносіш дадому і называецца грамнічная свеча. Яна павінна быць недзе сантыметраў 40 у даўжыню, то есть у вышыню, недзе 3-4 сантыметры ў таўшчыню. То есть это вялікая свечка, якую ты будзеш на працягу года запальваць у сваёй хаце і падтрымліваць, што называецца, энергетычную чысціню і раўнавагу на працягу года. Тое, што стаяла на стале у гаспадыні, ні ў якае параўнанне не ішло, потому што там быў цэлы пуд воску. І потым спрабавалі падняць, то было падымаць цяжка. Итак, а цяпер некаторыя дэталі. Шмат гадоў, мы палічылі, 105 гадоў гэтая свеча ўжо існуе. Ну, шляхам успамінаў ад бабулі да дзеда, там, так сказать, да, і або ад бабулі да прабабулі і гэтак далей. І атрымалася, што ёсць 105 гадоў. Што было? Зноў-такі, у адной з жанчын вёскі здарылася беда. Яна робіць аброк, прыходзіць у царкву, бярэ звычайную свечку, вакол гэтай свечкі гуртуюцца іншыя жанчыны гэтай вёскі, потым мы ўдакладненне зробім адносна этой пазіцыі паняцця вёскі. І штогод накрываюць стол святочны і ушаноўваюць. А вот тут зноў трэба зрабіць паузу. Справа ў тым, што потым, калі мы больш грунтоўна пачалі, так сказать, высвятляць існаванне гэтага рытуала на Магілёўшчыне, аказалася, што гэтыя свечкі ёсць розныя. Ёсць жаночая свечка, жаночая свеча, і яна часцей за ўсё звязана з іменем святой Варвары, дзень ушанавання якой 17 снежня. Ёсць свечы, якія называюцца мужчынскія, і яны нябесным патронам у гэтага саюза мужчын, брачныя, з'яўляецца святы Нікалай Угоднік.
Аказалася, ў Чэрыкаўскім раёне ёсць свяча, якая называецца Петрапаўлаўская. Да, памятаеце, 12 ліпеня, дзень святого Петра і Паўла. І вот менавіта ў гэты дзень таксама ідзе абрад, выконваецца абрад свячы. Но цяпер трошечкі пра рытуальнае дзеянне, а потым пра формы. З году ў год тыя жанчыны, якія згуртаваліся вакол свячы, купляюць у пчаляроў воск, прыносяць з сабой і 16 числа, то есть напярэдадні дня ўшанавання святой Варвары, у гэтай хаце адбываецца першае рытуальнае дзеянне. Свечку трэба абнавіць. У розных сэнсах гэтага слова, і ў сэнсе воску, і ў сэнсе адзення. Яны у гарачай вадзе або на грубцы топяць воск, так, каб яго можна было, так сказать, яму надаваць як пластыліну розныя формы. І потым пачынаюць сукаць свечы. А што значыць сукаць свечы? Вот я, на жаль, не мастак, да яшчэ трошки балець рука, але все-таки паспрабую. Вот что такое асноўная свеча. Нешта такое, вот зараз мы ўбачылі, што гэта нагадвае, вот у мяне яно больш такі гладышок, але нагадвае жаночую фігуру. Жаночую фігуру, і потым вот тут вот две рукі, это две велізарныя свячы, рукі як бы ўзнятыя ўгору, і галава, яна цэнтральная і больш высокая. Ну, что значит больше высокая? Вот две свечи, которые имелось на увазе, что будут руки, они были сантиметров 60 у даўжыню. А тая, которая имелась, что будет головой, она была сантиметров на 10-12 даўжэйш. Видите, вот такие велизарные свечи. Итак, жанчыны брали воск, потихеньку его, так сказать, вытискали воду, потым раскатывали на кшталт аладкі і пачыналі ўсё цела, скажем так, гэтай свячы, то есть дзяўчыны, да, свячы дзяўчыны праз дэфіс, абкладваць гэтымі блінцамі, наліснікамі танюсенькімі. Обновляли все цела. Я аднойчы задаў пытанне, скажыце, ласка, а калі взять, ну, умоўна кажучы, разрэзаць напополам вот эту свечку, то можна, як у дрэве, будзе бачыць, колькі гадоў гэтай свячы. То есть, як у дрэве, да, колцы гэтыя. Можна было, так сказать, палічыць і потым бачыць. Жанчыны сказалі, што не зусім будзе дакладна, таму што былі гады, калі воск быў розны, рознакаляровы, тады па гэтаму можна было яшчэ, так сказать, зразумець, калі што. А бывало так, што аднаго колеру вот у гэтым годзе жанчыны прынеслі кожна з сабой, і яна хацела, так сказать, наляпіць гэты воск, разумееце? А ён быў аднаго колеру, скажу, аднаго пчаляра ўзяты. І тады магло быць некалькі блінцоў накладзена, так сказать, адначасова, то есть у гэтым годзе. Поэтому вот такая статыстыка в гэтым выпадку не працуе. Ну, прыкладна не працуе, або прыкладна працуе. Затым, значит, абляпілі ўсё цела. І вот уяўляеце, што вот кожны год вот этыя жанчыны налеплівалі тоненькую свечку, она, кстати, нарасталася. І, ну, жанчыны казалі, як тое дзяўчо маленькае, да, з калыскі дасталі, потым яна ўсё сталее. Ну, і яны сказалі, наша сённяшняя свеча, это ўжо дама стацкая такая. Ну, цудоўна. Вот, а затым раскатвалі і пачыналі рабіць рукі і галаву. Я вам хочу сказаць, што вот зараз, это реально вот некалькі дзён таму назад, 16 снежня, калі мы назіралі за пластыкай рук жанчын дзвюх, то просто по-добраму зайздросцілі. Мы бачылі скульптара, мы бачылі таго мастака, які ведае, як працаваць з глінай, з пластылінам, з воскам. Это было настолькі адмыслова, вот яны раскатывалі, і атрымалася аккуратненькие, ровненькие 3 свечки. Затым брали пальцами, покуль воск не застыл. Я думаю, яны будут ножом разразать, да, напополам, каб туды уставить фитиль. Нет, взяли пальцами, аккуратненько продавили, протиснули это все.
такую канаўку зрабілі, і потым туды трэба было пакласці з льняных нітак фіціль. Цяпер паглядзіце, фіціль то таксама быў незвычайны. Значыць, у 6 столак вот бяруць ніткі, клубочак нітак льняных, і ў 6 столак 2 рукі, 2 жанчыны стаяць, і вот одна адной перадаюць, так сказать, эту нітку 6 столак. Задаем пытанне, чаму 6, а не 5, а не 8, не 9? Нет. Прыйшлі да высновы, што вот менавіта гэта колькасць нітак стварае самы лепшы фіцілёк для гэтай свячы. Добра, 6 нітак туды-сюды, так сказать, яны прыкруцілі, все акуратненько, так сказать, закруцілі пальчиками, а потым бяруць кавалачак холоднага воску, і трэба навашчыць было. І вот яны так ціхенька туды-сюды, як вот быццам бы эту касу мужчына менташыць летом, так і вот этим воском. Значит, раз, трэба, каб акуратненько вся нітачка аказалася ў воску. Тады она будзе гарэць прыгожа, не будзе трашчаць і не будзе даваць, так сказать, дым. А самае галоўнае, што будзе лёгка загарацца. І вось уявіце сабе, што гэтыя 3 свечкі потым акуратненька умацоўваюцца зверху, вот як голова чалавека, да, то плечы, вот так вот, да, вот здымаем голову, плечы застаюцца, вот дзе рукі, это будуць рукі 2 свечкі, дзе голова, гэта будзе голова. Мы ўжо не адзін раз бачылі гэтую свечку, і падавалася, што больш-менш ведаем тайны, звязаныя з ёй. І ўсё ж такі гэта глыбіня бяздонная. Тое, што мы бачылі ў гэтым годзе, калі абнажылі фігуру этой свячы дзяўчыны, Аксана Вениаминовна нечакана задае пытанне. А ўнутры што-небудзь ёсць? Мы-то думали, что только вокруг свечки церковной будет это все облепливаться. И она кажет, так, есть. А что? И для меня настолько нечаканным был, так сказать, отказ, что подскочили все, но кинулись глядеть. Але тое, про что сказали, на жаль, уже не убачишь. Оказалось, что внутри этой велизарной свечи стоит глиняное нечто такое на кшталт пляшки, бутыльки, и там внутри жито, зерня жито. Дзяўчына Варвара, якая загинула за пашырэнне хрысціянства, загинула ад рук бацькі, які, так сказать, быў, ну, что называется, сторонником больш ранняй рэлігіі. Яна пайшла супраць бацькі, так сказать, і пацярпела за гэта. Яна ўзнеслася на неба, і ў народзе кажуць, што стала невестай Хрыста. Но невеста, то есть невеста, дзяўчына-невеста, давайте скажем праз дэфіс, это патэнцыяльна той чалавек, які павінен нарадзіць дзетак, прадоўжыць род чалавечы. І таму вот гэты прынцып мне адразу узгадалася, і думаю, што кожны, хто слухае нас, узгадае таксама. Памёр чалавек, мы кладзем каля яго галавы бохан хлеба, сімвал завершанага жыцця, пакладзі вясной у баразну буханку хлеба, нічога ўвосень не збярэш, як я заўсёды кажу. Але тут же побач, у нейкім посудзе, можа быць у кубачку, можа сёння там які-небудзь слоік, насыпаецца зерня жыта, і туды ў гэта жыта ўстаўляецца свечка. Сімволіка вельмі прыгожая, і мне думаецца, што нічога складанага для расшыфроўкі тут няма. Давайте яшчэ разочак. Смерць, памёршы, тое, што не прадоўжыць жыццё, не працягне яго. Это буханка хлеба, а чалавек памёр, але сям'я жыве, жыццё працягваецца. І таму побач стаіць зусім іншы сімвал. І гэты сімвал будзе цэнтральным, я маю на ўвазе зерня жыта са свечкай, цэнтральным, потым напамінальным на жалобным стале. Нябожчыка адвезлі ў той свет, але
Жывыя вярнуліся в гэтую хату і селі за памінальны стол. Жыццё працягваецца. І сімвалам гэтага працягу жыцця з'яўляецца а. Гарачая палаючая свечка, б. Тое, у чым яна была умацавана. Зерне жыта. Фантастычна цікавая сімволіка. І проста, калі за ўсім гэтым назіраеш, калі да ўсяго гэта, так сказать, уважліва прыглядаешся, 100 разоў задаеш сабе пытанне, адкуль гэта ўсё прыйшло, як нашы продкі разважалі, якія мудрацы сядзелі каля вытокаў гэтага вобраза, мацнейшага вобраза свячы жанчыны, якая будзе дараваць жыццё. А менавіта так. Затым, пасля таго, як будзе абноўлена, па-новаму пералеплена, калі хочаце, калі можна дапусціць такое слово, фігура, калі будуць пастаўлены свечкі наверх, безумоўна, так як я заўсёды падкрэслюю, пра гэта мне гаварыла і матуля, і бабуля, у хаце ікона, абраз не павінен быць ні адной секунды не пакрытым. Я добра памятаю, калі быў малэйшы, матулька перад Вялікаднем гаварыла, падымайся там на стульчык, на табурэтачку, і трэба памяняць рушнік-набожнік. І я залажу туды вышэй, каб дастаць да гэтага рушніка, я бяруся яго здымаць, а маці стаіць тут побач і ў руках трымае ўжо іншы, то есть новы чыстенькі рушнічок, які трэба было тут жа павязаць на ікону. Так і тут жанчына-невеста, жанчына ўвогуле не павінна быць непакрытай. І таму кожны год для гэтай невесты абнаўляецца плацце. Прычым так, як гэта ў дарослай жанчыны было, да? Пад ніз на сённяшні дзень нешта такое накшталт прасціны такой, значит, акуратненька белая тканіна. І прычым, так сказать, адміралі, абразалі, нітачкай, так сказать, это ўсё мацавалі, а наверх ужо было зусім па-іншаму. Ужо плацце, так сказать, невесты, той, якая заўтра стане жанчынай-матуляй. І тут, дзе стаялі гэтыя свечкі, зверху над імі на дроцьку, так аркападобна, падковападобна, мацавалася, безумоўна, всім вядомы сімвал невесты. Сёння мы называем это фата, корона такая шыкоўная. І яна была упрыгожана рознакаляровымі кветкамі, якія таксама выразаліся з паперы гэтымі жанчынамі, і кожная кветачка прапітвалася воскам тым самым, для таго, каб яна утрымлівала на працягу года форму. Затым, калі мы былі ў Басценавічах у 2010 годзе, трэба было гэтую свечку завесці ў царкву бліжэйшую, а бліжэйшая царква аказалася ў Мсціслаўлі за 18 кіламетраў. І мы паехалі, колькі чалавек магло сесці ў машыну, мы паехалі на набажэнства ў гэтай царкве, адбылося ўсё, асвяцілі эту свечку, прынеслі дадому, прыехалі ў Басценавічы, але ў тую хату свечку ўжо не панеслі. Яе панеслі ў іншую хату, да іншай гаспадыні, якая абраклася, і якая стаяла, што называецца, на чарзе, я пра гэта раскажу, і свечка будзе захоўвацца ў той хаце ўжо на працягу наступнага года. Цяпер некаторыя дэталі звязаныя яшчэ з момантам, так сказать, апранання свячы. Калі ўжо адзенне было гатова, то жанчыны ўзялі і на пояс гэтай свячы невесты павязалі чырвоны паясок, чырвоную стужку. І потым пачалася дзіўная падзея. Кожная з жанчын брала з сабой рознага колеру, сёння купленыя ў краме стужачкі, недзе там сантыметраў па 50 адразалі і павязвалі на паясок гэтай жанчыне, гэтай свячы невесце. Павязвалі і ў гэты час на некалькі імгненняў заціхалі. Я ціхенька запытаўся, што адбываецца.
аказалася, што кожная жанчына, павязваючы свой паясок, сваю стужачку, загадвала нейкае жаданне, безумоўна, самае важнае для яе. І мне тут жа узгадалася чыта, калі мы ехалі на фестываль шчыты ў Чыкой, 1000 кіламетраў, і трэба было падняцца на 2 кіламетры ў горы на перавал, і на самом перавале стаяла, невялічкае такое збудаванне. Зразумела, што гэта было рэлігійнае збудаванне якутаў, буратаў, з іхнай, так сказать, традыцыі буддыйскай. І калі мы прыпыніліся, водитель сказаў, што традыцыя трэба абавязкова выйсці, пакланіцца этому месцу, потому што все-таки дух дарогі, калі ты не зробіш гэтага, ён далей не дасць табе ехаць. Мы выйшлі і таксама ахнулі, потому што з правага боку ад дарогі стаяла вялікае дрэва, лісцевае дрэва, і яно было практычна ўсё, ні грама, ніводнага мясціначкі не было, яно было ўсё упрыгожана гэтымі стужкамі. То есть зноў-такі вот это самая традыцыя. З гэтай самай традыцыяй мы сутыкнуліся на пабярэжжы, на ўзбярэжжы Чорнага мора, калі ехалі з Феадосіі ў краіну, так сказать, мясцовых каньякоў. Вот, можа, хто праязджаў этой дарогай ведае. І там мы тройчы спыняліся, потому што там таксама былі дрэвы, якія былі ўпрыгожаны гэтымі стужкамі. Калі ты прыязджаеш у вёску горы Краснопольскага раёна і спускаешься до крыніцы, ідзеш далёка, на даволі глыбокім месцы, і там стаіць невялічкая бярозка. Тое ж самае, калі людзі прыязджаюць да святой крыніцы, зноў-такі павязваюць гэтыя стужкі просьбы да нябёсаў. Што хацелася б сказаць? Думаю, што сёння ўжо пра гэта гаварыць можна ўслых. Тая тайна, якая існавала вакол абрада свячы пры першай сустрэчы, сёння яна ўжо вядома не аднаму чалавеку. Тая маладая жанчына, Надзея Белаглазова, якая запрасіла нас на гэту незвычайную імпрэзу, на гэта свята, таксама папрасіла дазволу павязаць стужку, хаця яна не абракалася на эту свячу і не была ўдзельніцай гэтага рытуалу. Пра што думала эта жанчына, мы на той час не ведалі. Але праз паўгода даведаліся. Аказваецца, яна некалькі гадоў была замужам, і склалася так, што ў яе не завязвалася, як у народзе кажуць, дзіцятка. І от тады тая Надзея, папрасіўшы дазволу, так сказать, папрасіць дапамогі ў гэтай свячы Варвары, таксама папрасіла аб тым, каб нарадзілася дзіцятка. Так ці не так, гэтак або не гэтак, думаць па-рознаму можна, але самае галоўнае, што праз паўгода Надзя чакала сямейнае папаўненне. І самае незвычайнае было ў тым, што праз тых самых паўгады яна паехала ў Мінск на камісію Міністэрства культуры, рэспубліканская камісія, з мэтай надання гэтаму абраду статуса гісторыка-культурнай каштоўнасці па лініі ЮНЕСКО. І прадстаўнікі раёна доўга разважалі, каму ехаць прэзентаваць. А потым вырашылі, раз у цябе ёсць самы вясомы, што называецца, аргумент таго, як працуе гэты рытуал, вот ты і едзь. Яна кажа, дык я ж ужо з жыватом вялікім, як я паеду? І аднекалася, а потым раненька прачнулася, і хто ёй сказаў, хто там на вуха што шапнуў, но яна тут жа патэлефанавала і сказала, я еду ў Мінск, і я буду прэзентаваць. Прыехала ў Мінск, расказвае членам камісіі пра гэта незвычайны рытуал, а нехта з членаў камісіі кажа, Надзея, а вот аргумент, што тое, пра што ты расказваеш, што яно спрацоўвае. На што Надзея сказала, пагладзіўшы па жываце рукой, кажа, вот ён, самы важны аргумент. Людзі ціхенька засмяяліся, але сказалі, больш пераканаўчага аргумента за час працы гэтай камісіі яшчэ не было. І на сённяшні дзень гэты элемент уключаны ў нацыянальны рэестр. Перад тым,
як мы назаўтра ўжо адправіліся ў басцейнае асвячаць, вечарам 17 числа быў накрыты святочны стол. Два нюансы, пра якія трэба абавязкова сказаць, і якія шмат пра што гавораць. Калі селі за стол, ну, а я казаў на пачатку, што нас не дапускалі. Ну, а потым, калі ўжо, так сказать, быў засняты відэафільм, калі закончылася вся эта, так сказать, працэдура, да якой мужчын не падпускалі, і калі ўжо, так сказать, трэба было садзіцца за стол, раптам адбылося нешта нечаканае. Гаспадыня хаты Юлія Андрэева Шумянцева раптам кажа: «Так, вот вы трое, хлопцу, ідзіце сюды за стол». Канешне, мяне доўга ўгавараць не трэба было. Я папрасіўся, сеў з краёчку, але уважліва назіраў за ўсім тым, што было на стале, як разгортвалася падзеі і так далей. Самае дзіўнае для мяне было. Я вельмі шмат, і на адной з сустрэч мы таксама будзем прагаварыць пра закон рытуальнай перавернутасці, які гаворыць пра адну дзіўную рэч. Калі мы з вами сустракаемся на вяселлі, або проста прыйшлі адзін да аднаго ў госці і разліваецца шампанскае па бакалах, то мы абавязкова чокаемся. Перад тым, як выпіць, скажам некалькі прыгожых слоў, як бы загаворам это шампанскае, і потым чокнуліся і выпілі. Калі Юлія Андрэевна дазволіла сесці, налілі па кілішку, я ціхенька падымаю гэты кілішак, назіраю за паводзінам людзей, таму што ўжо верабей, што называецца, стрэляны, і ціхенька спрабую, так сказать, руку працягнуць да рукі гаспадыні. Маецца на ўвазе чокнуцца. А Юлія Андрэевна тут жа сказала: «Не, за гэтым сталом не чокаюцца. Гэта стол развітальны». Вось яно што аказалася. То есть фактычна стол развітання – это тое ж самае, што памінальны стол. А далей, чым далей падзеі разгортваліся, тым больш пераконаўся, што насамрэч эта традыцыя звязана непасрэдна з памінаннем. Чаму? Яшчэ адзін феномен. За гэтым сталом на свячы сядзець за паўнач нельга. А гэта ж, як ні круці, это адно з самых першых правіл памінальнага стала. Садзіся з заходам сонца, але за паўнач сядзець нельга. Ну, выпілі па кілішку, спачатку пагаварылі пра ўсё, а потым, конечно, так на самыя розныя тэмы. Мы усталі раніцай, паехалі ў Басценавічы, перанеслі свячу да новай гаспадыні, а там зноў накрыты стол. Но там эмоцыі былі ўжо зусім іншыя. Гаспадыня вся свяцілася, і калі запыталі яе пра тое, а што гэта за стол, то яна сказала: «Як вяселле, мы радуемся сустрэчы». Мы вярнуліся зноў да мінулай гаспадыні, да Юліі Андрэевны. Яна сядзела ціхенька на лаве каля стала, настрою было ніякага. Я падышоў да яе: «Што на душы?» – пытаюся. А яна кажа: «Ты ведаеш, у мяне такое ўражанне, што з хаты вынеслі нябожчыка. Хата стала пустая». Уяўляеце, якія эмоцыі бушавалі у душы чалавека. Но цяпер яшчэ некалькі момантаў адносна існавання самога абрада. Я сказаў, свяча бывала, ёсць жаночая, ёсць мужчынская. Затым, па форме, ёсць свяча, якая хадзіла толькі па адной вуліцы. І калі ў вёсцы было 4 вуліцы, то павінна было быць 4 свячы. Свяча ніколі не пераходзіла з дамоў адной вуліцы ў дамы і на іншай вуліцы. Вот замкнёная прастора, у якой паслядоўнасці, так як звычайна далучаліся жанчыны. Вот першы гурт, там 3 чалавекі, допустим. Потым як далучаліся, у той паслядоўнасці, так сказать, прыходзілі ў іх хаты. Было адно выключэнне. Калі вот існавала, скажем, 12 жанчын у гэтым гурце,
а просилось 13 ці там 15, то на наступны год усе ведалі. Хаця разлічвалі, да, паслядоўнасць на много гадоў наперад, ведалі, што свяча павінна прыйсці ў іх хату, аднак за тое, ну, можа быць, это была як падзяка, а можа было як перакананне таго, што чалавек пагадзіўся далучыцца да этого саюза, але на наступны год свяча абавязкова трапляла ў хату таго, хто толькі што далучыўся да гэтага саюза. То есть саступалі месца і так далей. Пытаюся, а ці былі яшчэ якія-небудзь выключэнні ў гэтым паслядоўным руху? Былі. У адной жанчын павесіўся муж. Але прыйшоў сусед і своечасова прыйшоў у хату, вот трэба было так. І ён выцягнуў яго з пятлі. І чалавека адкачалі. І тады жонка гэтага мужчыны папрасіла, зноў калегіяльна сабраліся ўсе, яны доўга абмяркоўвалі сітуацыю, і яна папрасіла: жанчыны, дарагія, няхай застанецца жывым, каб больш не было такой дураты ў галаве, дазвольце гэту свячу забраць нам. Вот такія сітуацыі былі экстраардынарныя, і свяча, так сказать, парушала свой непасрэдна лагічны штогадовы ход і трапляла зусім у іншую хату. Но это вот у гэтым і саюз, і ў гэтым талочнасць, і ў гэтым філасофія ўзаемадапамогі. Калі мы праз некалькі гадоў прыехалі зноў туды, то мы ўбачылі, што да гэтага саюза далучылася яшчэ некалькі жанчын. Пытаемся адкуль. Адна з суседняй вёскі, адна з Магілёва. Я так уважліва гляджу на гаспадыню, і яна прачытала маё пытанне, хаця я яго не задаў. Не, Іванович, кажу, в суседнюю вёску свяча не трапіць, у Магілёў таксама. Тыя жанчыны, якія абракаліся на нашу свячу, мы ім сказалі: калі ласка, далучайцеся да нас, разлічвайце на яе дапамогу, але ведайце, што ў суседнюю вёску і Магілёў свяча ніколі ў жыцці не паедзе. З гэтай вёскі яна нікуды не трапіць. І так, былі свечы вулічныя, з саюза абмежаванага, а былі таксама, пазней мы даведаліся, свечы сямейныя. Некалі у бабулі, прабабулі, пра гэта мы паговорым яшчэ наступны раз, больш падрабязна, тут уже не хачу все, так сказать, в одно. Але вот як зачын для наступнай сустрэчы. У бабулі памерла 3 дзетак першых. І вот тады яна взяла свечку у царкве, абраклася, каб больш дзеці не паміралі. Пытаюся, ну і як? Расказваюць, што пасля гэтага нарадзілася яшчэ 3 дзяцей, все дажылі да сталага веку, і гэта свеча бабуля, калі памірала, сказала унучцы, і унучка зараз, так сказать, падтрымлівае эту традыцыю, сказала: з хаты не выносіць. Это наша сямейная традыцыя, это наш сямейны абярэг. І трэба было бачыць, колькі народу прысутнічала на гэтай свячы. Маецца на ўвазе, свяча сямейная, свяча хату ніколі не пакіне, але кожны чалавек, які жыве ў гэтай вёсцы, можа ў гэты дзень без дазволу, без папярэдняга там узгаднення, можа прыйсці, папрасіць дапамогі ў жанчыны, у нявесты свечы. І разлічваць на гэту ўзаемадапамогу. То есть за сталом месца заўсёды знойдзецца. Ну, а вы ж разумееце, што прыходзілі, як правіла, не з пустымі рукамі. Што прыносілі? Мужчыны прыносілі вядро зерня, жыта. Нехта варыў піва, нехта говорил на падтрымку гаспадаркі. Чаму? Таму што для таго, каб, скажем, накрыць гэты стол, то трэба было, безумоўна, спецыяльна рыхтавалі для гэтага ці нейка кабанчыка, скажем, ці цяля і так далей. Поэтому все это было да месца. Нехта прыходзіў з хлебам, з яйкамі, все, што было ў гаспадарцы, прыносілі, дзяліліся. А былі таксама і падарункі для свячы невесты. Прыходзілі людзі, прыносілі з сабой царкоўную свечку, запальвалі, ставілі. Нехта прыносіў, клаў, скажем, нейкія грошы, абавязкова, таму што гэта магло быць, ну, знак падзякі гаспадыні за тое, што нарабіла вот эту вот святочны стол, поэтому хоць нейкая фінансавая ўзаемадапамога. Дзякую за увагу. На наступны раз мы раскажем яшчэ, так сказать, я хацеў бы расказаць пра такое дзіва, якое вот назіралі ў самы апошні год, і поэтому буду спадзявацца,
што гэта традыцыя, ну, будзе для вас цікавай і вельмі важнай. Да новых сустрэч!